Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і як звычайна мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і ад самага пачатку я, безумоўна, ад свайго імя, ад імя ўсяго калектыва Еўрарада хочу павіншаваць усіх вольных беларусаў з днём волі. Жыве Беларусь, шаноўная, воля будзе наша. Віншую вас. А я хочу дадаць, што сёння яшчэ свята дабравесці, таксама вялікае хрысціянскае свята, з якога, як спяваецца ў спеве, прысвечаным гэтым святу, пачалася гісторыя нашага збаўлення. Нагадывая про гэта вам наша экспертка, з якой мы сустракаемся регулярна раз на 2 тыдні, тэалагіня, экспертка ў галіне рэлігіі, палітыкі і абароне правоў Наталья Василевич. Добрый день, Наталья. День. Ну, а то напалохали ўсіх адразу там думаць, хто гэта? Нам же ж не нагадали, что это Наталья Василевич з нами в эфиры. Так, ну у вас же там реклама кожны дзень. Каго слухаць на Еўрарадыё? Вось бачыце. Ну, як звычайна ж заўсёды знойдуцца тыя, хто ой, а я не чуў, а я пропусціў, а я вот мне как-то не паведамілі. Дарэчы, вот про дзень волі. Наколькі вот мне просто цікава з пункту гледжання вот вядзення, як правильно сказаць, вот калі вот скажем там нейкія мерапрыемствы у храмах адбываюцца, вот скажем про дзень волі, каб святар казаў, можа быть нейкую пропаведь з гэтай нагоды прачытаў, ці яшчэ што-небудзь, ці гэта, як кажуць, та самае, я палітыкай не інтарэсуюсь. Ну, бачыце, сёння я была ў царкве, у нас служыў епіскап мясцовы, епіскап Амвросій, і ён якраз сказаў казань такую даволі палітычную, але пра грэкаў, таму што грэкі сёння таксама, у грэкаў таксама дзень волі, і яны таксама кажуць, жыве Грэцыя, жыве наш народ, і я магу сказаць, што тут вельмі такія мяжа, вельмі такая, як гэта сказаць, празрыстая, таму што з аднаго боку сапраўды якія палітычныя падзеі, яны не павінны захінаць сабой свята, якое гістарычныя падзеі, якія маюць значэнне для нашага збаўлення. Але калі мы возьмем праваслаўныя, напрыклад, народы, ну альбо народы, якія там маюць гэты праваслаўны складнік, то большасць з іх гэта народы паняволеныя былі. Гэта народы, якія не маглі ні сваю веру як бы практыкаваць, так, ці не маглі размаўляць на сваёй мове, якіх нейкія імперыі, нейкія жорсткія паны, там не ведаю, цары, імператары і гэтак далей, якіх уціскалі, якія жылі пад пастаянным ціскам. Таму вось гэтыя святы, якія кажуць пра вызваленне ад таталітарызму, ад тыраніі, ад нейкіх такіх нейкіх такіх жудасных рэчаў у гісторыі народу, з якога людзі плакалі, з якіх у людзей былі вельмі сумныя песні. Я лічу, што адсвяткаваць тое, што годнасць чалавечая вярнулася да людзей, альбо нават калі мы возьмем каланізацыю, да, дэкаланізаваныя народы, яны таксама могуць святкаваць, што яны нарэшце вызваліліся ад вось гэтага предгнёту, ад гэтага ярма. І я не думаю, што гэта супярэчыць хрысціянству, наадварот, хрысціянства заўжды казала пра тое, што вось тыя, хто паняволены, яны павінны быць вызваленыя. І вось гэтая вестка пра вызваленне, яна вельмі важная і сутнасная для хрысціян. Это не столькі нацыянальнае вызваленне, так, але ну тут не столькі нацыянальная годнасць выконвае ролю, колькі годнасць чалавечая. І наш народ у 18-м годзе таксама зрабіў такі крок, абвесціўшы пра тое, што вось цяпер мы, як народ, можам вырашаць самі за сябе. На жаль, гэты праект не атрымаўся, але як часта бывае, штосьці у гісторыі як бы не адбываецца своечасова, але закладае падмурак для будучыні. Для будучыні таго, каб, вот як Янка Купала казаў, мы занялі свой пачэсны пасад між народамі. І я думаю, што беларусы на гэтым шляху ўсё яшчэ ідуць, але тое, на чым мы будуем нашу вось гэтую нацыянальную ідэю, Зміцер якраз
якраз наслухаўся ўжо, напэўна, самы вялікі спецыяліст про тое, што думаюць беларусы пра нацыянальную ідэю беларускую. Тое, што яна будуецца на праўдзе, на справядлівасці, на нейкіх такіх добрых ідэалах, тое, што мы як народ не хочам нікога заняволіць, мы нікога не хочам ненавідзець, мы хочам любіць і хочам дапамагаць адзін адному, і сапраўды, каб наше жыццё было годнае вот гэтага звання чалавека. Я хотел бы, Наталья, задать вам провокацыйнае пытанне, хоть можа гэта дзень не для таких, ну скажем, пытаннечка, але ўсё ж таки, калі мы вот і ўсе народы імкнуцца да такой волі ва ўсіх яе сэнсах, як у чалавечым, так і ў рэлігійным, так і ў палітычным, і вот калі прыгадывалі грэкаў, там іншыя народы, то яны дасягнулі, а беларусам усё ніяк не выпадае. За што нам кара гэтая Божья жыць у без волі? Ну, бачыце, і грэкі таксама лічаць, што яны не дасягнулі. Якраз вот у 18-м годзе, напэўна, 1918, калі мы змагаліся за сваю свабоду, за волю, то грэкі таксама думалі, што вось, бачыце, мы адваявалі ад гэтай асманскай імперыі, адваявалі толькі невялікую частку нашай радзімы. Давайте мы будзем далей ваяваць і адваюем вот Смірну, там тое, што потым сутыкнуліся два нацыяналізмы, турэцкі і грэцкі, і грэцкі нацыяналізм прайграў, і пачаліся вельмі жудасныя рэчы ў гісторыі Грэцыі. Якраз праз 100 гадоў, праз гэты іх дзень волі пачаўся сапраўдны генацыд. Мільёны людзей загінулі, яшчэ вялікая колькасць людзей, яны вымушаныя былі з'ехаць, яны былі ўцекачамі, яны жылі ў жудасных умовах, яны рассыпаліся па ўсім свеце, і гэта трагедыя прывяло да трагедыі, вось гэтае жаданне здабыць сваю волю. І дагэтуль многія грэкі, якія там у Константинополі, напрыклад, там засталося 500 грэкаў, да, усяго, пры тым, што гэта былі горад, які сотні тысячаў грэкаў насялялі. Таму я думаю, што так, нечага яны дасягнулі, у іх ёсць свая дзяржава, але гэта не тое, пра што яны марылі ад пачатку, і мы бачым, што нават Константинопольскі патрыархат, ён вельмі заняпаў з пачатку 20-го стагоддзя, і ён стаў зусім такой маленькай царквой на той тэрыторыі, на якой ён дзейнічаў. Гэта стала горш, чым пры Асманскай імперыі. Вось. Таму кожнае такое жаданне дасягнуць волі, мае свой кошт. Камусьці даводзіцца ваяваць, камусьці, на кагосьці зноў абрынуюцца рэпрэсіі, як у беларусы цяпер жывуць пад страшнымі рэпрэсіямі. І мы ніколі не ведаем, які гэта будзе вынікі. Насамрэч, нейкія трагічныя падзеі, яны ў гістарычнай перспектыве, яны могуць сапраўды прывесці да нейкай змены ладу для краіны, для народа, а нейкі трыумф можа быць такой піравай перамогай, калі вот здавалася перамога дасягнутая, але той кошт, за які быў за яе заплачаны, ён занадта высокі. Таму я думаю, што беларусам не трэба адчайвацца, што мы яшчэ там не перамаглі. У нас ёсць свая дзяржава на сённяшні дзень, у нас ёсць свая мова, людзі любяць сваю краіну, людзі любяць адзін аднога, дапамагаюць адзін аднаму. Так, ёсць гэтыя нашы беларускія бульбасрачы, як гэта гаворыць, так, але ведаеце, бульбасрачы ў параўнанні з усімі астатнімі срачамі, з іншымі прыстаўкамі, яны нашмат, мы яшчэ по-добраму адзін з адным размаўляем. Вот. Нават Грыша Азаронак, самы, напэўна, чалавек, які больш за ўсіх выкарыстоўвае всякіх такіх непрыгожых словаў да сваіх апанентаў, ён не дацягвае вот у сваёй жарсці да такіх горшых прадстаўнікоў іншых народаў. Ведаеце, тут галоўнае старацца, ўсяго можна дасягнуць, а Грыша старательны в этом накірунку, так что яму, как говорится, ангел падшыў дапамогу, так что ўсё нормально. Давайте яшчэ вот одну тэму хацелася б абмеркаваць у звязку з днём волі, у тым ліку. Я зайшоў на телеграм-канал «Хрысціянская візія не вайне». Дарэчы, вось карыстаючыся гэтым нюансам, хочу усім нагадаць яшчэ раз пра
тое что можна не толькі нас регулярно слухаць с Натальей, а для гэтага безумоўна лепш все ж таки подписаться на YouTube канал Еврорадио, поставить свою падабаечку и націснуть на звоночек, каб не пропустить наши стрымы раз на 2 тыдні. Ну и безумоўна расширывать, калі для вас гэта бяспечна. Так вось, там у гэтым хрысціянская візія не вайне, телеграм-канал, які я постоянно читаю і ўсім вам таксама раю, як дарэчы раю і телеграм-канал Наталья з 2 Л. Ёсць некалькі плакатаў са святкавання Дня волі у Варшаве. Нездарма хрысціянская візія звярнула на іх увага, тому что я прочитаю тэкст, які быў на гэтых плакатах на мове арыгінала. Я не ведаю, відаць, просто не маюць под рукой ці не ходзяць на беларускамоўныя службы людзі, якія пісалі гэтыя плакаты. Ось, тому что ўсё ж таки на беларускай мове таксама ёсць і Біблія і все астатняе, але вот цытуюсь на расійскай. Не всякий говорящий мне Господи, Господи, войдет в Царствие Небесное. Лукашенко, покайся. Вот один плакат, другим. Делающие беззаконие Царства Небесного не наследуют. Гэта вот як вы ацэньваеце ввогуле, ну першае, вот такія рэлігійнага зместу плакаты на такім у прынцыпе дзесьці палітычным грамадскім мерапрыемстве, з другога боку, ці ёсць сэнс звяртацца да таго, хто ўжо, ну скажем так, хто нават не лічыць сябе нейкім веруючым чалавекам, называе сябе праваслаўным атэістам? Ну, ведаеце, гэта зварот, усё ж таки зварот да ўсёй супольнасці, якая можа прачытаць гэты плакат. І я думаю, яны дарэчныя. Плакаты з такімі рэлігійнымі цытатамі не заўсёды дарэчныя на мітынгах, дэманстрацыях, таму што яны ўводзяць нейкае новае вымярэнне вось у гэтую падзею, якая адбываецца. Мы можам успомніць, што ў 2020 годзе вельмі шмат было плакатаў рэлігійнага зместу з малітвамі ці з нейкімі цытатамі з Бібліі. Мы памятаем, што нават цэлая акцыя была «Отпусти народ мой», што людзі выходзілі менавіта з такой. Вот Зміцер Дашкевіч, наш знакаміты палітвязень, ён быў якраз затрыманы з плакатам, калі трымаў у руках гэты плакат «Отпусти народ мой». І гэта вельмі важны месседж. І бачыце, «Отпусти народ мой» гэта звяртаўся Маісей, ну як бы звяртаўся Бог, і Маісей як ягоны прадстаўнік, як ягоны прарок да фараона, да чалавека, які заняволіў народ Божы у Егіпце і папярэджваў яго пра тое, што нельга заняволіваць, нельга чыніць несправядлівасць, нельга чыніць зло для людзей, за якіх не было каму нібыта заступіцца. Но за гэтых людзей заступіўся сам Бог і вывеў іх з гэтага рабства і вывеў іх у зямлю абяцаную. І мы бачыце, таму як бы звароты да самых такіх людзей альбо там людзей, які займаюць нейкія пазіцыі, яны маюць свой сэнс, і такі прароцкі сэнс у пэўным сэнсе маюць. І я думаю, што паколькі кожны чалавек можа самавыражацца, так, ну, у нас жа свабода выражэння меркаванняў, таму кожны, вот, што яго на душы ляжыць, што ён хоча данесці, вось гэтую ідэю нейкую сваю да іншых людзей, ён можа напісаць на плакаце, ён можа напісаць гэта ў сэрцы ў сябе, ён можа напісаць у сябе ў сацыяльных сетках, зрабіць налепкі, там, не ведаю, нейкія байкі, так, вот их ЛСТР, такая кампанія ёсць, яна робіць рознага кшталту такія прадукты, вось, з нейкім месседжам, які несецца да людзей, якой чалавек, з якім сябе ідэнтыфікуе вот на сённяшні момант. Таму я думаю, што я могу долучыцца, тут у гэтых словах все правильно, тое, што сам Христос казаў да людзей, казаў вот это «Господи, Господи», не кожны, хто гаворыць, увойдзе ў Царство Небеснае. Гэта таксама важная тэма, таму што яна кажа пра адваротную частку вось гэтага хрысціянскага месседжа, пра тое, што не кожны
хто выкарыстоўвае рэлігію, нейкі рэлігійны вобраз, не кожны, хто апелюе да Бога як свайго там абаронцу, той, хто кажа з намі Бог, гэта ну, не кожны з гэтых людзей уводзіць у Царства Нябеснае, наадварот, можа стаць па левы бок, леваруч ад суддзі нябеснага ў Царстве Божым, да, і не атрымаць гэтага царства, а пайсці ў гэту пекельную цемру, вось гэта там тое, што называецца пекла ці іншымі словамі. Таму гэта і заклікае пра тое, што мы не павінны, ну, свае жаданні нейкія, так, свае ідэі прыпісваць Богу, але павінны неяк следаваць вось гэтым Божым запаветам, калі мы хрысціяне, калі мы носім гэта імя ўжо на сабе, калі мы носім крыжыкі, калі мы кажам, што мы вернікі, то гэта на нас накладае вялікую адказнасць і сапраўды на большую адказнасць, напэўна, чым вось нават на гэтых атэістаў, нават праваслаўных атэістаў, да, якія не кажуць пра сваю веру. Ну, вернікі ўсё ж такі маюць большую адказнасць за лёс гэтага свету, таму што яны як бы спрабуюць, ці прынамсі стараюцца дапамагчы Богу збудаваць нейкі больш справядлівы свет, свет, які больш падобны на Царства Божие, і у выніку як бы стаць такімі пасланнікамі Божымі у гэтым свеце. Але, Наталья, давай вот выключым у табе тэалагіню і верніцу, а пакінем толькі экспертку ў галіне палітыкі і правоў. Усё ж таки, абароне правоў. Усё ж таки, ці ёсць сэнс звяртацца вось с этими папярэджаннямі, што не пройдзеш ты у Царство Божие, што пакарае тебе Бог, што на тым свеце табе там вот нешта будзе, да чалавека, які канкрэтна заявіў, што не вера ён ні в якого Бога, ні ў якае там пакаранне Божие, ні ў пекла, ні ў рай, там ні ў што іншае, што ён атэіст, а потым ужо з праваслаўным таким нейкім аспектам. А што гэта азначае? Ну, я не ведаю, куліч з'есці ці што-нибудь яшчэ там такое зрабіць, і ўсё, на гэтым яго правас. А яшчэ прыехаць у царкву і замуціць там с амвона палітычную пропаведь якую-нибудь на міжнародную тэматыку, геапалітыку расказаць бабушкам верніцам. Вот, і які сэнс да яго звяртацца? Я уже не кажу про чалавека, які заляпаў свае руки па локаць у крыві беларусаў, і які трымаецца за гэтую ўладу уже які тэрмін. Ну, бачыце, все ж таки я б не сказала, что Лукашенко не з'яўляецца вернікам. Ён верыць у нешта такое сваё, у нейкія вышэйшыя сілы, ён да іх звяртаецца, ён як бы шукае гэтай дапамогі з боку гэтых вышэйшых сілаў. Я думаю, что ён вельмі забабонны чалавек, і яго сапраўды могуць пужаць рэчы, вось такія містычнага кшталту рэчы. І я думаю, что... Ну, я б не сказаў, что ордер на арыш з Гаагі гэта містычная нейкая рэч. Да, ну, про ордер з Гаагі, ведаеце, нам, магчыма, да яго таксама далёка, таму што, бачыце, пытанне ўвогуле з тым, як будзе дзейнічаць гэты міжнародны крымінальны суд. ЗША, напрыклад, не вельмі таксама задаволеная дзейнасцю гэтай установы, і таму ну, мы не ведаем, як будзе ўсё гэта развівацца, міжнароднае правасуддзе, і ці дажывем мы, як увогуле, што будзе, да? Таму што, звычайна, паглядзіце, ўсё правасуддзе адбываецца толькі пасля перамогі. Гэта уже апошні крок таго, што перамога адбылася, да, вот там перамогі, напрыклад, там спыненне там нейкае генацыду ці спыненне рэпрэсій, альбо ну дэмакратызацыя Беларусі, толькі ў такім выпадку можа ўвогуле гэты суд у Гаазе адбыцца постфактум. Вось, але я думаю, што ўсё ж такі звяртацца ёсць сэнс да ўсіх. Мы бачым, што ну, як бы, ёсць розныя просто спосабы, розныя меседжы. Ёсць меседжы, якія перадасцерагаюць, ёсць меседжы, якія пужаюць, ёсць меседжы, якія даюць надзею. І вось гэтыя дадзеныя, я думаю, што яны якраз скіраваны на тое, каб паказаць, што вернікі не падтрымліваюць Лукашенко. Для яго гэта насамрэч вельмі важны аспект, таму што мы бачым, па-першае, мы бачым, што ён вельмі напужаны чалавек.
з 2020 года паглядзіце фотаздымкі, відэо, дзе калі Лукашенко усміхаўся хаця б адзін раз, дзе ў яго быў спакойны, ураўнаважаны позірк. Не, ягоны позірк, яго заўсёды ці вочы бегаюць, ці ён крычыць, ці ён шалее. Ну, гэта вельмі няшчасны чалавек, у якога няма спакою на душы. Ён гэта спакой страціў, ён не можа, ён стараецца яго вярнуць, ён думае, што вот рэпрэсіямі зараз всіх зацісне, ён застанецца адзін у гэтым свеце, і яму будзе спакойна, яму неспакойна. Ён жыве ў пастаяннай такой трывозе, ён, ну, пастаянна нават вот эту інаўгурацыю. Мне было б цікава паглядзець на тое, гэтую інаўгурацыю, паглядзець, як Лукашенко там себе будзе пачуваць. Не, ён не жыве ў тым свеце, што ён малайчына, ён мае сваю ўладу, ён яе аднавіў, ён усё кантралюе, ён нічога не кантралюе, ён сам бачыць. Вот, глядзіце, я нават думаю, ну, гэты выпадак пра гэтую жанчыну, якая крычала «Слава Украіне», у беларускай філармоніі. Вот 2025 год. Здаецца ўжо, ну, заціснута ўсё, што можна заціснуць у Беларусі. Усе сядзяць, хаваюцца, ніхто лішні раз слова лішняга не скажа. А тут жанчына, просто звычайная, не ведаю, незвычайная жанчына, прыходзіць на пастаноўку і крычыць «Слава Украіне». Яна ведае, што гэта можа для яе скончыцца гадамі ў турме, але яна гэта робіць. І я думаю, што пакуль гэта адбываецца, Лукашенко не перамог і ніколі не пераможа. І ён гэта сам ведае, ён знаходіцца вось у гэтым напружанні, таму гэта для нас таксама шанец на яго неяк ціснуць і рознымі спосабамі, у каго які спосаб ёсць. Але калі кожны будзе ціснуць паціху, па-свойму, на сваіх месцах, то я думаю, што і далей сітуацыя прынамсі не будзе пагаршацца. Ну, не все згодные с вашим меркованием, Наталья. Вот Мишель пишет: не нужно тешить себя мыслью, что он напуган чем-то. Не веру, живет в свое удовольствие. Ну, сапраўды, что живе, не ведаю, наколькі ў задавальненне, наколькі не ў задавальненне, але з чым пагажуся, что нідзе не бачна, каб ён быў спакойны, разняволены, усмешлівы, увесь час нейкі такі набычаны, напружаны, ўсё нейкае чакае. Ну, але такое адчуванне, что ён увесь час такі. Вот чалавек такі пастаянна чакае нейкага там, я не ведаю, там ножа ў спіну, подвоха, здрады ці яшчэ што-небудзь такое. Ну так, ну, ведаеце, я кажу, гэта вось гэта так званая трывога, да, і гэта чалавек, які знаходіцца ў псіхалагічным стане, які ні да чаго добрага ніколі не вядзе ніякага чалавека, і ўсе гэтыя рэпрэсіі мы паказваем, ну, нармальны чалавек, адэкватны чалавек, кіраўнік дзяржавы, яму не трэба ніякіх рэпрэсіяў для таго, каб кіраваць гэтай дзяржавай. Яму не трэба фальсіфікацыі выбараў для таго, каб кіраваць гэтай дзяржавай. Яму не трэба вось гэтых інаўгурацый, асаблівых нейкіх такіх правядзення, вот фейкавых, да, не ведаю. Вось людзі, якія маюць давер народа, яны маюць уладу. Тыя, якія не маюць даверу народу, тыя не маюць улады. Улада можа будавацца толькі на даверы. Гэта сапраўдная ўлада. Калі толькі табе трэба народ трымаць у прыгнёце, калі галоўны твой, гэта не любоў народа да цябе, а гэта страх, гэта сілавы апарат, які гэты народ уціскае, то, ну, прашу мяне прабачыць, но гэта не улада. Гэта чалавек, які не мае улады, які не мае ніякай сілы. Вот это вельмі слабы чалавек. Толькі слабому кіраўніку патрэбны такі моцны сілавы апарат. Вот гэта ўсё, што я магу сказаць, і я думаю, што гэта, ну, мы бачым, што развіццё любой дзяржавы, ну, ўсё роўна лагічна прыходзіць да таго, што вось гэты сілавы апарат, да, ён, калі ён вось пачаў раскручвацца, ён потым зжырае сам сябе. Я думаю, што таму, да, Лукашенко таксама хтосьці сажрэ, і, магчыма, гэта будзе нават не дэмакратычны рух. Хутчэй за ўсё, нават і не ён.
Ну да, ну это наше бачанне с нашага дзесьці такого дэмакратычнага хрысціянскага там чалавечага пункту гледжання ось что як мы уяўляем сабе сапраўдную уладу, гэта давер, гэта павага, гэта любоў, а камусьці дастаткова, ведаеце, на штыках і на застрашванні, і ты сядзіш, трымаешься пасінелымі пальцамі і лічыш, что ты герой, ты ўсіх перамог. Не, Лукашенко гэта недастаткова, таму што ён памятае, што быў там у 90-х годах, ён памятае, як яго з радасцю сустракаў народ, да? Ну, таму што ён быў реально, я памятаю нават тады была вельмі папулярная ідэя харызматычны лідар, памятаеце, у 90-х годах усюды Лукашенко опісвалі як такого харызматычнага лідара, які выклікае вялікую сімпатыю народа, людзей, простых людзей, і што ягоная ўлада, она, ну, сапраўды ёсць нейкі такі крэдыт даверу, нават на тыя незаконныя рэчы, якія ён рабіў, але ён рабіў гэта таму, што у цэлым яго вялікая колькасць людзей у Беларусі падтрымлівала. А цяпер ён разумее, ён у яго ногі раз'язджаюцца вот, ну, у гэтым шпагаце, ён разумее, што ён не можа проста ісці, вот, у яго слізка пад нагамі, да, стала. І ну, ён не можа гэтага не адчуваць, ён неяк там караскаецца, неяк там коўзаецца, неяк спрабуе утрымаць гэтую раўнавагу, але раўнавагі ўжо няма. Все, ён ужо не верне яе, таму што ну, нельга вярнуцца, як кажуць, часта казалі пра 20-й год, пра фарш, который прокрутіць назад нельга, так? І вот это той фарш якраз назад уже не прокруціш, все. І для беларускага народу, і для рэжыму. Наталья, вось добра, што узгадалі там пачатак яго палітычнай кар'еры, такой прэзідэнцкай, умоўна кажучы, там 94 год, калі сапраўды народ паверыў, сапраўды народ вот хінуўся, сапраўды там нейкая там харызма там ці яшчэ што, але вось сапраўды быў давер. Гэта было страчана пазней, але было. Але вось калі казаць пра дзень волі, то ён ад пачатку яго ненавідзеў. З 90-х годов, 94 год, 96 год, першае вялікае шэсце на дзень волі, масавыя разгоны і затрыманні. І я не ведаю, можа быть, это, конечно, розныя рэчы, любоў народная і нейкая датычнасць да нацыянальных каранёў гэтага народа, але ці не сведчанне гэта таго, што ён да гэтых каранёў гэтага народа не мае ніякае дачынення, што ён янычар. Ну, ведаеце, тут цяжка сказаць. Все ж таки ёсць у беларусаў ёсць розныя гісторыі, наратывы, то, што называецца, вось гэтыя гістарычныя. Людзі прыходзяць, ну, мы ж, ведаеце, за савецкім часам, ну, ніхто дзень волі не святкаваў, прямо скажем. Толькі ў эміграцыі святкавалі дзень волі. Мы ведаць не ведалі, там, мы ведалі, там, што нам в школе, у дзіцячым садку, ва універсітэце расказвалі. І от такія святы, як бы, у людзей былі. Гэта вельмі моцна ўплывае на свядомасць людзей. Мы нават можам паглядзець, наколькі больш важны для Беларусі Новы год у параўнанні з Раством. Як Новы год, вось гэтая савецкая, это ж фактычна свята Новага года, нават там ялінка, вось гэтыя ранішнікі, это ўсё просто была замена Раству, гэта такое антыраство было. Вось, тое самае адбылося і з усімі святамі іншымі. Просто, ну, як бы насаджваліся зусім іншыя святы, і людзі, якія іх святкавалі, яны, як бы, вот, калі мы святкуем святы, калі мы жывем у нейкім календары пэўным, мы, як бы, гэта фармуе наше жыццё. І, ну, для Лукашенка жыў у зусім іншым свеце, ён жыў у свеце іншых святаў, там яго было 7 лістапада, вот яго вялікае свята, там не было дня волі. Таму, ну, лагічна, што яму гэта было, як бы, папярок горла стаяла гэтае свята. Вось. Але гэта не значыць, я думаю, што калісьці ўсё ж таки мы
нават паглядзіце самі тыя святы, які Лукашенко ўводзіў, яны таксама не сталі народнымі. Ні дзень рэспублікі, ні вот это 17 верасня дзень чего-то там прымірэння, колькі сілаў укладаў рэжым у тое, каб раскруціць гэтае свята і зрабіць яго нейкім асаблівым для людзей, ну гэта так і не атрымалася. Таму мне здаецца, і у Лукашэнкі сілаў няма. Ён вот працягвае выкарыстоўваць гэтую інерцыю савецкую, вось на ёй неяк выязджае, але вот гэтыя свае альтэрнатыўныя святы яго не атрымліваецца ўвесці. Таму я думаю, што ўсё роўна будзе выбіраць народ па выніку. Дзень волі гэта вельмі класнае свята, дзень волі, яно нават і гучыць выдатна, дзень такі дзень волі, ну яго вельмі прыгожая канцэпцыя, і тое, што супадае з рэлігійным святам дабравесця. Я думаю, што таксама важная рэч такая, якую можна сапраўды неяк вот духоўна пераасэнсоўваць. І я думаю, што людзі ўсё ж такі беларусы, яны да гэтага свята, у іх сэрца ляжыць у многіх, так, і людзі адкрываюць для сябе гэтае свята і робяць яго такім цэнтральным. Вот для мяне, напрыклад, з 96-го года, напэўна, дзень волі сапраўды быў асноўным палітычным святам. У мяне быў дзень Канстытуцыі, таму што дзень Канстытуцыі на мой дзень народзінаў, таму я для сябе так вырашыла, што вельмі важна, Канстытуцыя гэта вельмі важна для кожнага народу, для кожнай дзяржавы. Але дзень волі 25 сакавіка таксама вот з усіх такіх палітычных святаў я не прапусціла ніводнага, напэўна, 6, пакуль была ў Беларусі. І ну, як бы для мяне гэта стала такім адным з цэнтральных палітычных дзён у календары. Ось, дарэчы, гісторыя пра жанчыну, якая выгукнула у філармоніі, дзе выступалі гэтыя так самае дзе там з Луганска нейкія там вот гэтыя манкурты, выгукнула слава Украіне, адразу прыбегла прынамсі вот гэтая, як яе назваць, прапагандыстка. Ксения Лебедева, так? Да, вот это табаки прибегла с криком «Нацисты!». Ну, я нават не про тое, что человек, видать, не ведае тэрміна и что означае нацисты, и прычым тут гэты тэрмін да гэтай ситуации, якім чынам, якім бокам ён прыплецены. Але ў дадзенай ситуации, вот калі працягнуць нашу тему, памятаеце вот это слово про тое, что короля робіць світа, то диктатора робяць прапаганды, подпевалы, вось такія табаки і сілавікі. Так і тут можа быць не ўся віна толькі на Лукашенку. Не, ну бачыце, нават, як я кажу, нават Грыша Азарёнак, ну гэта не такая уж, ну, потому что ён выглядае смешна. Нават калі асабліва ён пераігрывае, я не ведаю, ці ён просто, ну, не трымаецца вось у гэтай такой прапагандзе эфектыўнай, да, якая там можа, вот то, што ён гаворыць, гэта, ну, часцей за ўсё людзей выклікае просто, ну, такі смех. І, ну, Грыша Азарёнак это не нейкі там джокер, там, ці не нейкая такая асоба страшная для беларускай рэчаіснасці, гэта хутчэй асоба камічная. Вы паглядзіце там паблікі, дарэчы, таксама падпісвайцеся на савецкую Беларусію і на чай з малінавым вареннем. Вот Грыша там пастаянна Григорий Пагром Азарёнак, як яго там называюць, гэта вельмі, ну, такая смешная асоба. Вот там толькі ён вельмі як бы ўпісваецца вось у стендап. Я думаю, што стендап-комікі, да, яны вельмі могуць менавіта Грышу Азарёнка, ён вводзіў анекдоты беларускія. Вот. При слове Азарёнак все робяць фейспалм, да, они пужаются, все только так, вот так робяць. Таму я думаю, что так, безумоўна, караля робіць світа, але калі мы паглядзім на гэтую світу, ну, жалкія людзі. Ну, сапраўды выклікаюць нічога такога яны не выклікаюць, акрамя вось
Не ведаю. Слухай, Наталья, як падаецца, ўсё ж таки, калі глядзець нават до 20-го года, ну, можа быть, там пасля 15-го, вот у гэты перыяд з 15 по 20 гэта менш было, але колькі накручвала прапаганда про тое, что все гэтыя БЧБшнікі, гэтыя там нацысты, гэтыя вот фашисты, гэта некія там, ну, карацей кажучы, злодзеі, якіх вот толькі трэба усіх ізаляваць і ввогуле адвярнуцца ад бел-чырвона-белай сімволікі, бо там невядома гэта што. Там уже нават прыдумывалі гэтыя шведы і ўсе астатнія, которые не сапраўдныя шведы, а генпракурорамі прыкідваюцца, что там некія там могілкі нашлі, раскопали, и там шевроны бел-чырвона-белые там расстрэльвалі, карацей кажучы, жахи. Потым это знікла, 20-й год показаў, что не спрацавала не. Колькі гадоў яны гэта накручвалі, а не спрацавала. Ва ўсіх людзях у сакрэтным беларускім месцы шуфлятка знайшліся бел-чырвона-белыя сцягі і ўсё астатняе. Але зараз пачынаюць па новай. Вось Матахары нагадывае, что про тое, что сёння Белка распаўсюджвае у Ютубе фільму про нацыяналістаў у Беларусі. Жах, что показываюць усе БЧБ фашисты. А якія каменты пишуць: я бацькі, гэта жах. Ну, а нейкі фільм яны там прапагандавалі, што будуць паказваць цэлых 3 дні, 24-го, 26-го і 27-го, чамусьці 25-го пропусцілі. Як это дзіўна, чаму б гэта яны, этой прапагандысты, пропусцілі 25-го, такі вот дзень знакавы для гэтых БЧБ фашыстаў, вот не паказваюць ім праўду пра іх. Але спрацуе ці не? Вот твоё меркаванне. Ну, я думаю, что не спрацуе. Я думаю, что не спрацуе, потому что, як вы правильно сказали, Зміцер, і для мяне гэта было вялікім адкрыццём, что раптам у 20-м годзе колькі бел-чырвона-белых сцягоў на вуліцах Менска было. Ну, дзесьці ж гэтыя сцягі аднекуль-то ўзяліся, значыць, сапраўды ляжалі ў нейкіх шуфлятках. І беларусы вот у таких ситуациях, калі вот гэтага акна магчымасцяў няма, як у 20-м годзе было, да, яны як бы мімікруюць. Яны могуць хадзіць там на гэтыя мерапрыемствы. Нават людзі, якія фальсіфікуюць гэтыя выбары, так, большая з іх яна гэта робіць не таму, што яны падтрымліваюць Лукашэнку, а вот просто яны як бы мімікруюць, як бы аддаюць кесареву кесарава, як яны думаюць. І я думаю, што гэта прапаганда таксама не спрацуе, і ну, людзі, хотя, конечно, пераацэньваць людзей таксама нельга. Усё ж таки мы бачым, што прапаганда нават у Злучаных Штатах Амерыкі працуе, яна працуе і ў заходняй Еўропе, здаецца, у краінах з дэмакратычным ладам палітычным, і там, дзе свабода інфармацыі, там таксама вельмі шмат розных і тэорыяў змовы і розных неправераных фактаў вельмі часта распаўсюджваецца. Вось, і сапраўды такое магчыма, што нейкая тэорыя змовы чарговая, яна будзе распаўсюджвацца. Таму адзінае, што я бачу, адзіны правільны шлях, гэта ўсё ж такі дапамагаць самім сабе і іншым людзям, факт-чекінг праводзіць, так? Таму я ўжо хваліла беларускіх журналістаў, і мне вельмі падабаецца тое, што у сваёй большасці ўсё ж такі беларускія незалежныя журналісты, яны трымаюцца пэўных стандартаў у сваёй працы, праводзяць нейкі факт-чекінг інфармацыі, стараюцца не распаўсюджваць вот просто нейкую контрпрапаганду, так, але хутчэй працуюць, вот трымаюць вось гэты стандарт. І я думаю, што для чытачоў, слухачоў, гледачоў таксама вельмі важна, што ёсць гэты стандарт, што можна давяраць інфармацыі незалежных журналістаў і неяк сябе адукоўваць. І не то, што там з адной ідэі ў іншую прапаганду нейкую там выбіраць, якая прапаганда лепшая, так, але заўсёды стаяць вот у гэтым уменні як бы правяраць інфармацыю, уменні з ёй разбірацца, уменні чытаць, адбіраць тое, што праўда, што неправда, слухаць экспертаў, што таксама вельмі важна для сучаснага свету, дзе свету папулізму,
што эксперты, роля экспертаў, слова экспертаў, яно ўсё ж таки павінна людзьмі паважацца, шанавацца больш, чым роля там інфлюэнсераў, якія самі сябе назвалі экспертамі і дзесьці там бегаюць і штосьці там прамаўляюць і набіраюць сабе просто вот это нейкія ачкі. Таму я думаю, что так, прапаганда працуе, на жаль, гэта такая зброя інфармацыйнай вайны, але адзінае, вот як напэўна, з хваробай любой, патрэбныя такія прышчэпкі, якія будуць выпрацоўваць вось такія інфармацыйныя антыцелы да вось гэтага вірусу, і мы зможам просто неяк гэтую перахварэць, гэтай хваробай выздаравіць і захаваць глузд свой здаровым. Таму і гісторыкі, і все любыя даследчыкі, якія займаюцца тэмай гісторыі Беларусі, іх роля вельмі важная для того, каб вось гэта ствараць аб'ектыўны, наколькі магчыма, даведзены фактамі, дакументамі, пацверджаннямі наратыў. Ну і можа быть, тут паціху набліжаючыся да завяршэння нашай размовы, хацелася б яшчэ одну тэму закрануць. Я ізноўку звярнуся да тэлеграм-канала «Хрысціянская візія не вайне», на які варта звярнуць увагу нашим слухачам і гледачам, каб быць у курсе ўсіх падзеяў, бо мы з Натальяй сустракаемся раз на 2 тыдні. Тэлеграм-канал вось «Хрысціянская візія» і таксама Наталья з 2 Л абнаўляецца часцей, і актуальную інфармацыю там можна хутчэй здабыць. Так вось, я гляжу, і нават вот ўсё адно не праходзіць там пэўнага часу, вот нема такога, што раз і нема, і знікла інфармацыя пра нейкіх затрыманні святароў, пра прызнанне святароў палітвязнямі, пра прызнанне экстрэмісцкімі матэрыяламі альбо нейкіх там хрысціянскіх тэлеграм-каналаў, альбо каналаў там той же самай оргкамітэта хрысціянскай дэмакратыі, партыі і гэтак далей. Вось вот калі казаць пра спадзевы, што кажуць святары, што кажуць вернікі, ёсць спадзевы, што прынамсі зараз пасля гэтай сваёй так званай інаўгурацыі нарэшце супакоіцца, можа пабачыць фота вон з плакатамі з няволі, задумаецца і падумае, што не, трэба ўжо рэпрэсіі сцішваць. Якія ёсць спадзевы? Тут вот как бы з двух бакоў можа быць ёсць нейкае там, што гавораць, і ваша бачанне ўсё ж таки як паліталагіні. Так, я могу сказаць, што спадзеў у мяне заўсёды ёсць, але як гаворыць, спадзявайся на лепшае, рыхтуйся да горшага. Вось, і насамрэч вот у 20-м годзе у мяне не было спадзева ніякага, але мяне рэчаіснасць пераканала ў тым, што не ўсё адбываецца тое, што мы бачым на паверхні. Вельмі шмат ёсць розных працэсаў, якія адбываюцца небачным чынам, і тое, што калі казаць пра вернікаў, пра цэрквы беларускія, ёсць праблема з тым, што сапраўды разрыў пашыраецца паміж тымі, хто з'ехаў, тых, хто застаўся. Тых, хто застаўся, яны жывуць хутчэй у такім вельмі цяжкіх умовах, скажем так, але тым не менш яны выжываюць, яны стараюцца нешта рабіць. Наша задача цяпер спрабаваць рыхтавацца не да горшага, а да вяртання ў Беларусь. Нам патрэбна ствараць вось гэтыя прадукты, якія, магчыма, ў Беларусі было немагчыма ствараць. Ствараць культурныя нейкія прадукты, інфармацыйныя прадукты, песні, фільмы, не ведаю, нейкія карціны, нейкія ідэі, даследаваннямі займацца. І разумець, што мы ўсё роўна працуем на тое, каб калі нават рэпрэсіі не спыняцца сёння, мы не можем іх спыніць, на жаль. Калі хтосьці кажа, што мы можам неяк там дамовіцца з Лукашенко, нешта яму там паабяцаць і гэтак далей. Ну, Лукашенко ж гэта робіць просто ўжо, і вот ён увайшоў у гэтую стадыю, ён просто не можа гэтага не рабіць. І нічога абяцаць, колькі ты яму не наабяцай, усё роўна ён вот з'яўляецца гэтым прыхільнікам рэпрэсіяў, прыхільнікам вось гэтага як бы уціску, і ўсё роўна баіцца, і ўсё роўна не хоча адпускаць гэты кантроль.
Таму я думаю, что нам все равно трэба рыхтавацца до того, что мы пераможам, і гэтую перамогу рыхтаваць, але ну як бы там, дзе мы можам сёння, там дзе сёння штосьці магчыма рабіць, там і трэба дзейнічаць, туды прыкладаць намаганні. Там, дзе гэта немагчыма рабіць, не трэба вот таксама будаваць вось гэтыя паветраныя замкі, да, трэба все ж таки быць рэалістамі і там, дзе мы можам, там дзейнічаць і максімальна эфектыўна, вось. Але вось гэтае поле, мне здаецца, оно все равно будзе пашырацца, ну, калісьці гэты пік рэпрэсій все равно будзе дасягнуты, і я думаю, что нейкім чынам ситуация пачне мяняцца, і думаю, что пасля інаўгурацыі, ну, я не думаю, что інаўгурацыя, она як некі такі рытуал, які перазапусціць раптам нейкія падзеі, штосьці зменіць у галаве у Лукашенка ці зменіць у навакольнай рэчаіснасці, хаця ну, для самога Лукашенка, магчыма, гэта такі ўспрымаецца, што вось я цяпер гэту правяду інаўгурацыю, мяне трошки папусціць, ну не папусціць яго. Ну, бачна по той всей той логіцы падзею яго ніяк не папускае. Вось, магчыма, будуць нейкія іншыя падзеі. Я не ведаю. Ну, напрыклад, мы, памятаеце, мы мінулымі разамі казалі там, напрыклад, прыезд папы рымскага, так? Ну, вот, нейкая такая падзея нестандартная, якая можа, в прынцыпе, ну, хоць у нейкай ступені перезапусціць, вот як раптам з'явіцца такое гравітацыйнае поле моцнае, вакол якога пачне ўсё круціцца. Я думаю, что такімі падзеямі можа быць все, што заўгодна, нават крык «Жыве Беларусь», альбо там «Слава Украіне» філармоніі, вось, альбо там прыезд папы рымскага, альбо яшчэ не ведаю што. Нейкія падзеі ўсё ж такі могуць гэтую сістэму трошки змяніць, і таму мы павінны вітаць любыя крокі, любыя нейкія нестандартныя рашэнні, якія могуць неяк паўплываць на вось гэтую стабільнасць, негатыўную стабільнасць гэтай сістэмы. Вось. Але калі ось прагучалі словы про тое, што трэба рацыянальна глядзець на сітуацыю, на падзеі, на ваш погляд, хто больш рацыянальна глядзіць на сітуацыю і на ну как бы і свае дзеянні адпаведна неяк прагназуе? Ну умоўна, Вячорка, які кажа про тое, што неабходна ціснуць на рэжым і надалей, і можа ўзмацняць гэты ціск, і гэта прыводзіць да пэўных там вызваленняў, памілаванняў так званых. Ці Кавалеўскі, які кажа про тое, што трэба мяняць тактыку, стратэгію, адмовіцца ад вось гэтай рыторыкі про ціск, про паваліць рэжым і ўсё астатняе, а звяртацца да заходніх палітыкаў, каб яны пачыналі нейкія размовы, перамовы, гандаль з Лукашенком. Ну, на мой погляд, гэта не супярэчлівыя ў пэўным сэнсе логікі, таму што як бы ціск і санкцыі уводзяцца для таго, каб гэты інструмент, праз які адбываецца змена дзеянняў рэжыма. І гэта галоўнае з'яўляецца канчатковая мэта гэтых санкцый. Это вот гэтыя меры, якія прымаюцца для того, каб паўплываць на рэжым. І калі ў нас мэта вызвалення палітвязняў, то безумоўна для того, каб адмяніць санкцыі, іх трэба ўвесці. Для того, каб гэтыя санкцыі, ну, як бы каб гэты інструмент выкарыстоўваўся, ён павінен быць выкарыстоўвацца эфектыўным чынам. Вось, і я думаю, што трэба працаваць у двух накірунках, таму што актывізм і дыпламатыя таксама не супярэчаць адзін аднаму. Гэта просто мы павінны просто разам усе, як дэмакратычная супольнасць, ісці да нейкай пэўнай мэты, вот, рознымі шляхамі. І гэтыя шляхі яны павінны не паслабляць адзін аднога, яны павінны ўзмацняць адзін аднога. Калі гэтыя дзве стратэгіі, яны працуюць адна супраць адной, то тут ніхто не мае рацыю, таму што ну, я так скажу, што я больш давяраю як бы Франку Вячорка. Чаму?
Таму што ўсё ж такі Франак Вечорка з'яўляецца як бы працуе на Святлана Ціхановская, а менавіта Святлана Ціхановская цяпер з'яўляецца дагэтуль, нягледзячы на сённяшнюю інаўгурацыю, но ўсё роўна з'яўляецца вось гэтай абранай прэзідэнткай, якая атрымала давер ад беларускага народу на тое, каб пэўным чынам дзейнічаць. Таму ваяваць супраць яе і неяк ставіць ёй палкі ў колы, так, я лічу, што гэта не зусім правільная стратэгія. Вось, і як бы дэмакратычным сілам все ж таки трэба было б я не кажу, што пры гэтым все робіцца правільна з боку там вось гэтай афіцыйнай дэмакратычнай супольнасці, вось, але на жаль мы не можам як бы паслабляць яе, да, таму што нават калі мы прапануем нейкую альтэрнатыўную стратэгію, яна павінна дзейнічаць на агульнае дабро, на дабро ўсяго дэмакратычнага руху, ўсяго беларускага грамадства. Як толькі мы прэзентуем сваю стратэгію як стратэгію супраць Святланы Ціхановскай, супраць вось гэта нашага дэмакратычнага руху. Ну, гэта, на жаль, спрацоўвае не так, як хацелася б і не так, як трэба. Таму я скажу так, што любыя санкцыі, яны уводзяцца для таго, каб потым іх адмяняць і вот нейкім чынам змяняць дзеянні таго, супраць каго гэта санкцыі уводзяцца. Вот. Калі яны неэфектыўныя, значыць, ну, іх няма сэнсу. Іх можна ўводзіць, іх можна 100 мільёнаў гэтых санкцый увесці. Калі яны рэальна не прыводзяць да змены, то значыць з імі штосьці не так. Вось. Таму я думаю, што, на жаль, у нас няма спецыялістаў па санкцыях у Беларусі, акрамя, дарэчы, спадарыні Доўгаль, которая з'яўляецца спецпрадстаўніцай Арганізацыі Аб'яднаных Нацый па аднабаковых мерах, так званых, да, па санкцыях. Вось, яна у нас афіцыйна з'яўляецца галоўнай спецыялісткай. Мы павінны сапраўды гэтую тэму вывучаць, мы павінны аналізаваць, мы павінны бачыць, што прыводзіць да якіх вынікаў і далей, ну, на гэтым будаваць сваю стратэгію і як бы свае ўяўленні пра тое, што на сённяшні дзень трэба. Мне здаецца, што санкцыі на сённяшні дзень недастаткова эфектыўныя, яны не ўплываюць на змену палітыкі рэжыма і, значыць, ці яны нейкі не такія, ці яны дрэнна выконваюцца, ці іх недастаткова. Вось, пра гэта трэба ўсё думаць, і пра гэта, ну, санкцыі это не такая чароўная палачка, да, якой можна просто там штосьці зменіць. Яны павінны быць канкрэтныя і біць вось гэтай балявыя кропкі. Вось. Таму няхай усім Бог дапаможа у тым, каб змяніць, каб вызваліць палітвязняў, каб дабіцца нейкіх станоўчых зменаў у беларускім грамадстве. І мы ўсе на гэта спадзяемся, мы ўсе хочам бачыць, все шукаем нейкія спосабы гэтым заняцца, але мы ўсе павінны разумець, што мы не адзін супраць аднога павінны ваяваць, а мы павінны ваяваць супраць нашага галоўнага ворага. Ну, хацелася б, каб вось гэтыя вашыя словы пачулі у беларусы ў беларускім грамадстве, бо часам чытаючы чацікі, спрэчкі, дыскусіі, асабліва, вот я так падазраю, што чат толькі рэфарматары і рэфарматаркі вы не чытаеце, ну, дык вось такое адчуванне, што там как бы усе ўзялі за мэту цяпер толькі адзін аднаго абваляць у, как это сказать, ну, вот это самое, в чем-нибудь таком... А мяне там не обваливают. Не очень хорошо. Ну, мы с вами пакуль яшчэ не таго ўзроўню, там обваливают там Тихановскую, КС, Пазняка, Кабинет, Латушку, карацей кажучы, все не так робяць. Понимаете, вот мы тут сядзім і чакаем, пакуль вы пойдзеце і зробіце так, як трэба, каб нам устаць потым і ў это так, як трэба прыйсці гордымі і вясёлымі. Вот глядзіце, нават я вернуся до егіпецкага рабства, да, до гэтай гісторыі і раскажу вот гэтую гісторыю, калі Бог паслаў Маісея для того, каб ён вот сказаў гэтыя словы «Отпусти мой народ» фараону, каб до фараона дайшло, і ён дазволіў ізраільцянам выйсці з зямлі рабства. Вот. А Маісей кажа: блин, я размаўляць-то не умею, я не прамоўца, я не ведаю, як гэта все казаць,
сказать, я что-то это не по мне, не по сеянцы шапка, да, ну, как бы, и тогда ему Бог дал Аарона, который ему мог яго як бы быць ягоным голасам і прамаўляць за яго уже так больш красамоўна. Вось тое самае там Ісус Навін, адзін з такіх старазапаветных пророкаў, калі там руки трымаць трэба было, там дапамагалі трымаць руки, да, калі яго ж руки апускаліся пры вайне, пры бітве там. Ну, карацей, заўсёды камандная праца патрэбна, да? Патрэбна камандная праца, і калі мы бачым, што хтосьці у кагосьці там апускаюцца руки, хтосьці не зусім спраўляецца со сваімі задачамі, мы павінны не так сказаць: а, ну ты не спраўляйся, давай ідзі адсюль. Вот, трэба стаць і дапамагчы, трэба свае кампетэнцыі, нейкія свае развагі, свае вот гэтыя магчымасці сувязі, нейкія вот тое, што у тебя ёсць, свой ресурс, укласці ў гэта і дапамагчы нашай агульнай стратэгіі, потому что я думаю, что мы все разумеем, что наша агульная стратегія, она не змянілася з 2020 года. Мы хочам, каб не было рэпрэсій, каб не было палітвязняў, каб все былі вызвалены, каб спыніліся рэпрэсіі, каб былі праведзеныя дэмакратычныя выбары, дзе беларускі народ змог бы выказаць сваё палітычнае жаданне, сваю палітычную волю. Всё, нічога не змянілася. Мы хочам жыць у свабоднай дэмакратычнай краіне. І на гэтую мэту мы павінны працаваць, і калі мы ну, я все ж таки выступаю за такую еднасць дэмакратычных сіл, тому что раздробленасць гэтая на ну, не прывядзе ні да чаго добрага, і калі мы змагаемся адзін з адным, а не з рэжымам Лукашенко, то ну, я думаю, что таксама людзі ў Беларусі, яны на это ўсё глядзяць, і ім становіцца вельмі сумна. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Я нагадаю, што з намі у эфіры была тэалагіня, экспертка ў галіне рэлігіі, палітыкі і абароны правоў Наталья Васілевіч, эфіры з якой у нас рэгулярна адбываюцца раз на 2 тыдні. Працаваў для вас у студыі Зміцер Лукашук. Ну і яшчэ хацелася б нагадаць пра тэлеграм-каналы «Хрысціянская візія не вайне» і «Наталья» з 2 «Л». Калі ласка, подписывайтеся, калі для вас гэта бяспечна. Калі не, то просто читайте апошнюю інфармацыю, якая ёсць вось як са сферы, можа быть, хрысціянскай, рэлігійнай, так і просто сацыяльнай, грамадскага жыцця. Усё там ёсць, што можа быць цікавае для аўтараў гэтых каналаў. Ну и, безумоўно, не забывайте подписываться на YouTube-канал Еврорады, ставьте свои подобайки, натискайте на звоночек, каб не пропустить наши стримы, ну и расширвайте, калі для вас гэта бяспечна. Стрымінговая платформа «Беларусь Tomorrow», таксама нагадываю вам про яе. Глядзіце, можна паглядзець, у нас усё ёсць у апісанні, як да яе далучыцца. Дзякуй вам яшчэ раз. Жыве Беларусь. Жыве.